Зрабіць справаздачу трэба аб любых відах доходаў, атрыманых ад асоб за межамі Рэспублікі Беларусь. Гэта тычыцца зарплаты, выйгрышу або грашовых пераводаў ад сяброў. Паступленні ад блізкага роднага не абкладаюцца падаткам незалежна ад сумы. Што тычыцца продажу маёмасці, калі на працягу календарнага года фізічная асоба прадала 2 і больш легкавых аўто ці 1 грузавы аўтамабіль, неабходна падаць дэкларацыю. Таксама асобы, якія на працягу 5 апошніх гадоў прадалі больш за 1 кватэру, дом ці гараж, таксама павінны падаць дэкларацыю. Калі размова ідзе пра іншую нерухомасць, гандлёвыя, офісныя і адміністрацыйныя памяшканні, то дэкларацыю трэба прадстаўляць нават пры першым продаже. Физические лица, которые получили в 2025 году доходы от источников Республики Беларусь в сумме превышающей 220 тысяч белорусских рублей, должны представить налоговую декларацию. Это касается 3 видов доходов. Доходы по трудовым договорам в виде дивидендов, доходы по гражданско-правовым договорам, предметом которых является выполнение работ, оказание услуг, создание объектов интеллектуальной собственности. При этом налогом по ставке 25% будет облагаться не вся сумма, а сумма, превышающая 220 тысяч белорусских рублей. На аснове прадстаўленай дэкларацыі спецыялісты разлічаць суму падатку і да 1 мая накіруюць паведамленне. Аплаціць неабходна не пазней за 1 чэрвеня 2026 года любым зручным спосабам. Скарыстацца інфакіёскам, мабільным дадаткам, інтэрнэт-банкінгам або звярнуцца ў аддзяленне банка ці пошты.